варрыі у, у дрэвінскім раёне атрымаў смяротная траўма 23гадовых грамадзянін рассіі. Як паведамілі ўдзяж аўтаінспекцыі на аўтамабілі Ааўды ён рухаўся па аўтадарозе магілёў разным на сціслаў Нашы 63 кіламетры ён не справіўся з кіраваннем, Машына за'ехала ў кювет і перакулілася. Кіросцу шпіталізавалі, але праз некалькі гадзін у баніцы ён памёр.